Сёння 10гадовы Артём захоплена малюе і гуляе з хлопцамі з палаты. Яшчэ пару дзён таму усе яго думкі былі пра аперацыйны стол, а за жыццё без болю змагалася брыгада ўрачоў. Да аперацыі арганізм хлопчыка вёў ціхую вайну з рэдкай паталогіяй, сіндромам маўклівага або спячага сінуса. Гэта стан, пры якім верхнесківічная пазуха аказваецца наглуха заблакаванай. Нос ёсць, а паветра ў ім няма. Замест вольнага дыхання глухі вакуум, які паступова руйнаваў шкілет твару. Мне мама говорила то, что у меня как будто бомба замедленного действия во мне есть, и она может в любой момент лопнуть, и у меня будет большой отек в глазах. У меня отек будет в горле, я не смогу нормально дышать. Лучше уже операцию сделать, чем сидеть с этим, и оно может взорваться. Как ты себя чувствуешь? Я чувствую себя нормально, но просто после операции немного горло побаливало. Гісторыя 8гадовага Стэфана падобная, як две кроплі вады. Той жа падступны сіндром і тыя ж цяжкасці з дыханнем. Артём і Стэфан сталі першымі пацыентамі ў гісторыі абласной дзіцячай клінікі, каму правялі аперацыі па абсалютна новай методыцы. Да гэтага моманту за лячэннем падобных паталогій маленькім пацыентам даводзілася адпраўляцца ў сталічныя цэнтры. Что тебя вообще беспокоит? Куча соплей, хоть их не было, но все равно чихал постоянно. У меня ничего не болело после операции. Моего друга выписали, но я во вторник лег, а он в 6-й день, но его выписывали первыми, а не меня. Хочу быстрее уже выписаться. Пазітыўны настрой і імклівая рэабілітацыя маленькіх пацыентаў і ёсць галоўная сутнасць методыкі, якую гомельскім урачам прадэманстраваў калега з Мінска. Дзякуючы сучасным малаінвазіўным тэхналогіям хірургі змаглі працаваць ювелірна. Вынік максімальная дакладнасць пры мінімальнай траўматызацыі тканак. Хирургические вмешательства по поводу ателектаза верхнечелюстной пазухи проводились и ранее в нашем лор-отделении. Но Дмитрий Александрович во время посещения детской больницы показал усовершенствованный подход, именно эндоназальный подход, эндоскопический. Восстанавливалась естественная соустье верхнечелюстной пазухи, что приводило к нормальной аэрации верхнечелюстной пазухи и в будущем к нормальному развитию пазухи. Першы вопыт аказаўся паспяховым, але на гэтым гомельскія медыкі спыняцца не збіраюцца. Унікальная методыка зараз афіцыйна ўкаранена ў практыку гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы і прадоўжыць прымяняцца на пастаяннай аснове. А гэта значыць, што дзясяткам юных пацыентаў рэгіёна з рэдкімі лор-паталогіямі больш не трэба ехаць у Мінск. Высокатэхналагічную дапамогу экспертнага ўзроўню яны атрымаюць дома. Тацяна Піменёнкава, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».